Беларускае слова «каханне» перакладаецца на рускую мову як «любовь». Яно абазначае ўзвышанае і глыбокае пачуццё кахання, рамантычная цяга часцей за ўсё паміж мужчынам і жанчынай, у адрозненне ад больш шырокага паняцця «любоў», якое можа азначаць прыхільнасць да рэчаў або радзімы. Каханне — гэта менавіта сардэчная прыхільнасць. Слова «каханне» спрадвечна беларускае, паходзіць ад дзеяслова «кахаць». Каханне мае агульнаславянскія карані, звязаныя з паняццямі ласкі, прыгажосці і далікатнасці. Роднаснае словам лагодны, ладаваць, лада. Слова ўзыходзіць да праславянскай асновы, якая указвае на любоў, прыгажосць і прымірэнне. Слова атаясамліваецца з лагодай, ладай, а лада — гэта старажытнае славянскае боства кахання і шлюбу, што падкрэслівае ўзаемасувязь пачуцця з гармоніяй і ладам. Такім чынам, каханне — гэта не проста любоў, а далікатнае, лагоднае і глыбокае пачуццё, замацаванае ў мове праз багатыя культурныя традыцыі. Шануйце беларускую мову!